Ну расскажи, ну что ты помнишь с того початку Да, нулевых? давайте мы вот першы выпуск прысвецім таму, мы ўзгадаем, Так, што ўвогуле так. для нас, для нашых гледачоў Да, гародні для 2000. Гродно, А так, потым уже так. пачнем па выпусках там на нейкія тэмы глядзець, Тэматычныя, добра. раздаваць тэматычна. Вы можете нам падказваць тэмы, калі што. Да, і дзеліцца ў каментарах абавязкова сваімі ўспамінамі Мгм. пра гародні 2000-х Так, так, гадоў. У вас? першы. Я першы. Ты першы, Окей. да. Напэўна, мае самыя першыя дзіцячыя ўспаміны агулам, да, можа быць, я не памятаю Мгм. дакладна там па датах, это было да 2000-х или не, это там калі мяне бабуля зімой цягне на санках у Боже! дзіцячы садочак. О, Але ў Боже! дзіцячы садочак я прыйшоў яшчэ ў канцы 90-х, бо маці трэба было працаваць. А. Вось, я памятаю, это такой дзіцячы вот прям успамін. Але ўжо другі, вот прям дзіцячы забіты ў галаву ўспамін, это ўжо дакладна нулевыя, бо гэты ўспамін, як я стаю на касе ў краме, прычым гэта крама называлася тады Паўлінка на вуліцы Паповіча. Можа памятаеце, ведаеце такую? Боже, Паўлінка. Да, маё дзяцінства прашло на вуліцы Паповіча, і вот это мой раён. Вау. Вот. І гэты ўспамін, я стаяў на касе, не памятаю, з матуляй ці з бабуляй, і у меня ў руках был 1 рубель уже пасля денамінацыі вот 2001 года, калі не памыляюсь, калі пасля Нового года абрубілі нулі, і я стаяў, вот у меня ў руках был зелёненькая гэта паперачка 1 рубля, якая дагэтуль была 1000, напэўна, ці Тысячи. Да, да, да. Это до того, як яны зноў сталі тысячамі. Там 5000. Вось, і це мой, напэўна, такой вот самы першы яскравы ўспамін, это я вот на касе з 1 рублём, на які я не ведаю, што тады можна было набыць, ці не набыць, а дзіцёнку там паперка, бумажка, грошыкі. Хто памятае, што можна было купіць на 1000, которая стала рублём, абавязкова нам нагадайце, напішыце. Вось, гэта мой такі самы яркі ўспамін от пачатку нулевых.